Ці можа музыка нашых продкаў гучаць актуальна і быць цікавай моладзі? На гэтае пытанне ўжо шмат гадоў шукаюць адказ творчыя людзі, якія збіраюць традыцыйныя беларускія песні і ствараюць на іх аснове актуальны да сённяшняга дня прадукт. Цікава не толькі бабулям з вёсак, але і сучаснаму пакаленню. Народны фальклорны калектыў багатырскага сельскага дома культуры «Галасы спадчыны» выконвае песні нашых продкаў з 1971 года. Удзельнікі калектыву збіралі матэрыял шмат гадоў, размаўлялі са старэйшым пакаленнем жыхароў сваёй вёскі, даведваліся, як і калі выконваліся песні. Калектыў захаваў песенную традыцыю полачыны, так званы полацкі канон. Унікальнасць манеры выканання ў тым, што калектыў дзеліцца на дзве часткі. Першая група запявае, цягне доўгую ноту, і на ёй уступае другая група выканаўцаў. Гэта манера выканання занесена ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны. А гэта калектыў з вёскі Шпакоўшчына. Яго ўзначальвае Вышынская Тамара Канстанцінаўна, носьбіт традыцыйных беларускіх песен, паэтка і збіральніца фальклору, якая не ўяўляе сваё жыццё без песні. Яна перадала традыцыйныя гульні, танцы і песні фальклорнаму калектыву «Варган». Гэты калектыў таксама займаецца вывучэннем і аднаўленнем беларускай традыцыйнай культуры, песеннай, танцавальнай і інструментальнай. Прынцыповая пазіцыя ўдзельнікаў гурту – імкненне да пераймання аўтэнтычнай, арыгінальнай манеры выканання. «Варган» прымае ўдзел у разнастайных культурных мерапрыемствах, рэканструкцыя абрадавых дзеяў, праводзіць спеўныя вечарыны і майстар-класы для ўсіх жадаючых. Сваёй дзейнасцю гэтыя калектывы захоўваюць, адражаюць і папулярызуюць традыцыі, звычаі народу Беларусі і перадаюць іх праз пакаленне, каб нашчадкі ведалі, з чаго складаецца наша радзіма.